Аўторак, 14 студзеня ў эфіры Белсад-Зум. З вами Анастасія Русецкая. Запрашаю спадарства, навіны і размовы цягам бліжэйшай паўгадзіны вашай увазе. Кадравыя перастаноўкі напярэдадні выбараў і заданні прызначэнцам міністру гандлю вывучыць савецкі досвед, міністру падаткаў перагледзець ільготы. Заяўкі на пашпарт Новай Беларусі пачнуць прымаць 26 студзеня. А што з прызнаннем дакументу? Гэта я з'явіўся ў цэнтры Кіева, а не Пуцін. Байден падвёў замежна-палітычныя вынікі свайго прэзідэнцкага тэрміну. 2 новыя міністры і 6 амбасадараў. Лукашенко сёння правёў шэраг кадравых прызначэнняў. Сярод тых, хто адправіцца ў якасці амбасадара ў іншыя краіны, ёсць і даволі уплывовыя постаці рэжыму Лукашэнкі. Колішні міністр аховы здароўя Дмітрый Піневіч будзе амбасадарам у Азербайджане. Дыпмісію ў Турэччыне ўзначаліць цяпер ужо былы прэсавы сакратар МЗС Анатоль Глас. А экс-міністр гандлю Алексей Богданов паедзе ў Казахстан. Заменіць Богданова на міністарскай пасадзе Артур Карпович. Новых кіраўнікоў атрымалі таксама амбасады Беларусі ва Узбекістане, Ізраілі ды на Кубе. Пра чарговыя кадравыя перастаноўкі, якія зрабіў Лукашенко, пагаворым з палітолагам Дмітрыем Балкунцом. Добрый дзень, спадар Дмітрый. Прывітанне. Натуральна, звяртае нашу ўвагу, што гэтыя прызначэнні былі напярэдадні выбараў, і я думаю, што гэтаму трэба надзяліць увагу ў нашай размове, але спачатку звернемся да таго, што маем 2 новых міністраў. У прыватнасці, замест Алексея Богданова, Міністэрствам антыманапольнага рэгулявання і гандлю будзе кіраваць Артур Карпович. І тут звяртае сваю ўвагу той факт, што Богданов кіраваў Міністэрствам гандлю са снежня 2021 года, і менавіта пры ім было ўведзенае жорсткае рэгуляванне цэнаў. Цяпер жа мы можам чакаць нейкіх паслабленняў, магчыма, у сувязі са зменай асобы, якая будзе за гэта адказная. Як на вашу думку? Я думаю, што змена кіраўніка гэтага ведомства яна ні на што ўвогуле не паўплывае, тому што, мне здаецца, Богданов выконваў тыя даручэнні, якія яму даваў асабіста Лукашенко. Але мне здаецца, увогуле гэта міністэрства антыманапольнага рэгулявання, гэта ўвогуле яго трэба скасаваць. Яно антырынкавае такое міністэрства, цэны кантралююць, нешта там робіць такія дзеянні супраць кампаніі, супраць бізнесу, таму што у такой сітуацыі кіраўнікі малых ці там сярэдніх ці нават буйных прадпрыемстваў яны не могуць выконваць свае нейкія мэты, якія яны перад сабой ставяць. Таму што, мне здаецца, ўсё ж такі цэны павінен рынак рэгуляваць, а не нейкія там чыноўнікі, якія ніколі ўвогуле ў бізнесе не працавалі. І тым не менш, яны кажуць пра тое, што папярэдні Богданов казаў пра тое, што Лукашенко будзе мець 3 варыянты, як можна змяніць гэтае рэгуляванне коштаў. То ўсё ж такі, можа, будуць ісці ў той бок, калі дадуць дазвол прыватнікам, у прыватнасці ўсё ж такі мяняць кошты, каб яны падраслі. Наконт, каб цэны падраслі, так, гэта яны могуць зрабіць, але гэта ўлады будуць рабіць на тыя тавары, якія яны там вырашаць для себя гэта рабіць. Але наконт таго, што Лукашенко можа там пайсці на нейкія рэформы, эканамічна не. Гэта ніколі не адбудзецца, гэта чалавек, які існуе ў савецкай парадыгме, і чалавек, які, увогуле, ён вельмі адмоўна адносіцца да рынкавай эканомікі. Таму я лічу, што прыватнікам не месца ў беларускай эканомікі. Я тут думаю, што нават не Богданов гэта ўсё рабіў. Гэта рабіў асабліва асабіста і Лукашенко, і іншыя людзі, якія ў гэтай сістэме такой савецкай планавай эканомікі яны сёння існуюць. А тое, што Богданова адпраўляюць у Казахстан, мне здаецца, гэта ён, магчыма, нават сам выбіраў, ці хтосьці яму там сказаў, што трэба туды паехаць. І гэта таксама ні на што не паўплывае, таму што, мне здаецца, роля дыпламатаў у такіх краінах яна мала на што можа паўплываць. Усё ж такі іх роля там такая больш палітычная прадстаўніцтва, чым эканамічная. Хаця некаторым дыпламатам, наколькі я ведаю, ім даюць даручэнне займацца гандлем, прадаваць там трактары, камбайны, але часам гэта не так павінна працаваць.
Калі вы кажаце пра тое, што Лукашенко савецкі чалавек, то акурат вот тут трэба ўзгадаць, што ён і новаму міністру акурат сказаў вывучыць савецкі вопыт у гандлі і забяспечыць асартымент на паліцах беларускіх крамаў. То гэта сапраўды так. Да прызначэнняў дыпламатычных мы яшчэ звернемся, але цяпер яшчэ пытанне новага міністра. Таксама маем па падатках і зборах. Гэта Дмітрый Кійко. Ён таксама кажа, што зменаў не чакаецца, але Лукашенко яму ставіць задачу пераглядзець ільготы. Маўляў, хто мае права льготы, хай ўсё ж такі мае, а хто не, таго можна і пазбавіць. Такі даволі, можна сказаць, смелая заява напярэдадні выбараў. Чаму яна прагучала, на вашу думку? Тое, што Лукашенко разважае наконт льгот, тут вядома, ён зараз шукае грошы, ён кожны раз гэта робіць. Вось, таму ён будзе рабіць нейкія крокі дзеля таго, каб розныя групы насельніцтва ці прадпрыемствы яны былі пазбаўлены якіх льгот, каб больш падаткаў сабраць з грамадзян. Але я таксама тут лічу, што тое міністэрства, якое сёння існуе ў Беларусі, міністэрства по падатках, яно павінна быць таксама скасавана, таму што зараз ёсць тэхналогіі, якія дазваляюць вельмі проста адладзіць такую сітуацыю, калі падаткі будуць збірацца, і там не чыноўнік будзе гэта рабіць, гэта будзе сістэма рабіць. Таксама маем трох новых паслоў. Гэта пасол Беларусі ў Турцыі Анатоль Глас, пасол у Азербайджане Дмітрий Піневіч і пасол у Казахстане Алексей Богданов, пра якога мы ўжо пагаварылі. То тут паўстае некалькі пытанняў. Перш за ўсё, все гэтыя людзі такім ці іншым чынам былі звязаныя з міністэрствамі, то бок альбо міністрамі былі раней, альбо, як у сітуацыі з Глазам, то ён быў прэсавым сакратаром. І гэта людзі, якіх, можна сказаць, вельмі добра ведалі ў твар. Чаму менавіта яны цяпер разасланыя па розных краінах, і вось у прыватнасці Піневіч і Богданов у краіны СНД, на вашу думку? Мне здаецца, тут ужо былі нейкія прапановы для іх. Магчыма, яны самі прасіліся, каб кудысьці паехаць папрацаваць, таму што калі нават яны пакідаюць краіну і едуць у іншыя, то яны такім чынам знаходзяцца ў, магчыма, больш такім вольным стане. Магчыма, хтосьці там нават дысертацыю некую будзе пісаць, ці там нешта іншае рабіць, таму што, напрыклад, Анатоль Глас, гэта ж чалавек, які, можна сказаць так, сямейнымі вузамі звязаны з Лукашенко яшчэ з 70-х гадоў мінулага стагоддзя. Яго бацька з Лукашенко вельмі добра сябраваў. Вось, таму я думаю, што тут таксама былі нейкія прапановы, каб чалавек знайшоў сябе. Ён там хацеў, я наколькі памятаю, у Італіі папрацаваць амбасадорам, але не атрымалася. Зараз у Турэччыну паедзе. Гэта ж, магчыма, для яго такі больш свабодны патэнцыял, таму што калі ён працаваў у міністэрстве, ён кожны дзень там адказваў за нейкія там брыфінгі ці іншае. Вось, і зараз ён больш вольны такі чалавек. І што датычыць акурат прызначэння Анатоля Глаза, то есть у гэтых перастаноўках можна сказаць, што гэта адзіны чалавек, які меў дачыненне да дыпламатычнай дзейнасці перад сваім прызначэннем. І акурат ён скіраваны ў Турэччыну. Пра што гэта кажа? Ці гэта нейкі асаблівы напрамак для Лукашэнкі цяпер? Так, ён хацеў бы праз Турэччыну, магчыма, знайсці нейкія гандлёвыя, па-першае, магчымасці для таго, каб больш экспорта было у Турэччыну, але мне здаецца, гэта больш хацелкі Лукашенко. Ён зараз шукае розныя магчымасці, каб кудысьці беларускую прадукцыю збываць, але часам ад дыпламата мала што залежыць. Тут ёсць іншыя прычыны. Вось, а для Глаза гэта цікавы досвед, і ён там зможа адпачыць у Турэччыне. Такі, я бы сказал, вось такая у яго будзе цікавая сітуацыя, таму што ён, у Менску быў заціснуты рознымі там не вельмі для яго зручнымі сітуацыямі. Ён калісьці ў Італіі працаваў, зараз будзе ў Турэччыне. Я думаю, што ён сам прасіўся. Дзякуй, гаспадар Дмітрый, за гэтую размову. Дмітрый Балкунец, палітолог, быў з намі на сувязі.
На телеканале ОНТ показали зняволенага журналіста «Радыё Свабода» Андрэя Кузнечыка. Кадры засуджаным на 6 гадоў за прафесійную дзейнасць журналістам трапілі ў анонс новага фільму, які прапагандысты здзекліва назвалі «Свабода слова». Пра іншыя падзеі дня ў нашым аглядзе. З 1 красавіка ўсе мабільныя аператары абавязаныя ўвесці ў спіс тарыфных планаў так званы базавы тарыф. У абавязковым пакеце паслуг маюць быць 200 хвілінаў тэлефанавання ва ўсе беларускія сеткі, 50 смс-паведамленняў і 2 гігабайты мабільнага трафіку. З 1 лютага ў Гарадзенскай вобласці зноў пачнуць браць плату за мінанне дзяржаўнай мяжы. Тарыф складзе 42 рублі. Днямі збор вярнула Берасцейская вобласць, працягвае дзеяць захада і ў Віцебскай вобласці. Зборы ўвялі ў 2021 годзе. Тады ў памежным камітэце тлумачылі гэта выдаткамі на барацьбу з каронавірусам. Сейм Літвы прыняў пастанову аб дэнансацыі дамовы з Беларусю наконт пазбягання падвойнага падаткаабкладання. Паводле літоўскіх дэпутатаў гэта крок у адказ, бо Беларусь яшчэ ў ліпені прыпыніла ў аднабаковым парадку дзеянне падатковых дамоваў у дачыненні грамадзянаў 27 дзяржаваў, краінаў Еўразвязу, ЗША і Вялікай Брытаніі. Прымаць заяўкі на атрыманне пашпарта Новай Беларусі пачнуць з 26 студзеня. Пра гэта выданню «Зеркала» апавёў адказны за праект аб'яднанага пераходнага кабінету Марус Гудзялайціс. Паводле яго надрукаваныя першыя ўзоры дакументу для рассылання ўрадам і дадавання ў міжнародныя базы. Аднак пытанне прызнання дакументу іншымі краінамі пакуль не развязанае. І, уласна, пра лёс пашпарта Новай Беларусі і тое, ці ёсць шанец, што дакумент прызнаюць іншыя краіны, распавядзе Валер Кавалеўскі, які раней адказваў за гэты праект у аб'яднаным пераходным кабінеце. Самае галоўнае ў гэтым напаўненне, самае галоўнае ў тым, ці змогуць беларусы ім карыстацца гэтым дакументам дзеля таго, каб вырашаць свае надзённыя праблемы. Паездкі гэта найперш. Самае галоўнае тое, што гэта стрымлівала людзей, абмяжоўвала ў іх свабодзе перасоўвання. Ну і выглядае, што пакуль гэты пашпарт не вырашае гэтыя праблемы. Тое, што я даведваюся, мы ўсе даведваемся з адказаў на пытанні ў гэтым артыкуле, гэта тое, што будуць весціся перамовы. І гэта нармальна, я разумею гэта, але зноў жа дзеля таго, каб пашпартны праект выглядаў пераканаўча, каб яму можна было давяраць, не выкананы вельмі важныя умовы. То бок сам пашпартны цэнтр гэта такая чорная скрыня, якой не зразумела, што робіцца, хто там працуе, якімі пратаколамі карыстаюцца спецыялісты, няма аўдыта таго самага, няма нават абгрунтавання міжнароднага прававога абгрунтавання. І вось ужо прайшло больш за паўгады, як я сышоў з кабінета, і тады ўжо вялася размова пра тое, што трэба такое абгрунтаванне, але мы бачым, што за 6 месяцаў, нават пры тым, што ўжо быў асобны чалавек, займаўся кіраўніцтвам гэтага праекта, што ўсё ж такі абгрунтавання да гэтага часу няма. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра уласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Гэта я з'явіўся ў цэнтры Кіева, а не Пуцін. Амерыканскі прэзідэнт Джо Байден, які 20 студзеня саступіць галоўную пасаду Дональду Трампу, выступіў з прамоваю пра вынікі замежнай палітыкі Злучаных Штатаў Амерыкі за час свайго кіравання. Мы дапамаглі украінцам спыніць Пуціна, і вось цяпер, амаль праз 3 гады, Пуцін не змог дасягнуць аніводнай са сваіх стратэгічных мэтаў. Яму не ўдалося падпарадкаваць сабе ўкраіну, не ўдалося разбурыць адзінства НАТО і не ўдалося дамагчыся вялікіх тэрытарыяльных поспехаў. Нам трэба будзе яшчэ шмат што зрабіць, але мы не можам сысці са шляху. Каб падтрымаць Украіну, мы аб'ядналі 50 краінаў, не толькі ў Еўропе, але і ўпершыню ў Азіі. Цяпер асноўныя аўтарытарныя дзяржавы ўсё цясней аб'ядноўваюцца адна з адною. Іран, Расія, Кітай, Паўночная Карэя. Але гэта больш ад слабасці, чым ад сілы. Што тычыцца пачатку працы новай адміністрацыі, то Злучаныя Штаты цяпер у прынцыпова больш моцнай пазіцыі ў дачыненні гэтых краінаў. Акрамя падтрымання ўкраіну ад адбіцці расійскай агрэсіі да поспехаў сваёй адміністрацыі, Байден аднёс таксама ініцыятывы для ўрэгулявання ізраільска-палестынскага канфлікту і праект мірнага пагаднення, які можа быць падпісаны неўзабаве. Апрача таго, прэзідэнт
адзначыў удзел ЗША ў кліматычных пагадненнях ды вызваленне амерыканскіх закладнікаў, прыгадаўшы ў прыватнасці абмен з Расіяй. Байден упэўнены, што Амерыка перамагае ў канкурэнцыі на ўсесветнай арэне, а эканоміка штатаў застанецца самай магутнай у свеце, нягледзячы на канкурэнцыю з Кітаем. Прамову Джо Байдена, а таксама і іншыя пытанні абмяркуем з амерыканістам Антонам Пянькоўскім. Добрый дзень. Вітаю. Ну і, канешне, першае пытанне, моцныя словы Джо Байдена. Гэта я з'явіўся ў цэнтры Кіева, а не Пуцін. На каго, на вашу думку, скіраваны гэты пасыл? Перш за ўсё, я прапаную крыху іншую оптыку адносна гэтай прамовы. Ўсё ж такі на апошнім тыдні кіравання Джо Байдена ён звяртаецца да кіраўніцтва амерыканскага знешнепалітычнага ведомства, дзярждэпартамента. І ўсё ж такі гэтая прамова, яна скіравана на амерыканскіх дыпламатаў, які працавалі ў тэрмін Джо Байдена ў Белым доме, у тым ліку, каб падзякаваць ім за плённую працу ў дзярждэпартаменце, за тыя дасягненні, якія мы бачылі на працягу гэтага тэрміна. Ну і ўвогуле, можна так казаць, развітацца з імі. Таму што, як мы бачым, рыхтуюцца вельмі таксама вялікія змены у амерыканскім внешнепалітычным ведомстве, таму што значная частка топавых дыпламатаў амерыканскага ўраду хутка сыдуць. Ну і, канешне, гэта прамова, яна таксама накіравана на амерыканскае грамадства, і каб падкрэсліць вось гэтыя дасягненні ў знешняй палітыцы. Як мы ведаем, амерыканцы ўвогуле не вельмі цікавяцца знешняй палітыкай, калі гэта не закранае іх асабіста. Украіна гэта вельмі балючае для іх асабіста пытанне, таму што яны адчуваюць гэтую цяжкасць з боку, з боку коштаў, з боку падаткаў. Але ж гэта той шанец для Джо Байдена і яго каманды нагадаць пра тое, што было зроблена падчас яго тэрміну. Так, вы акурат кажаце пра кошты з пачатку поўнамаштабнага ўварвання да кастрычніка 2024 года. Аб'ём дапамогі з боку ЗША Киеву набліжаецца да 90 мільярдаў долараў. І акурат як гэта ацэньваюць з боку экспертаў? Ці гэта была дастатковая дапамога і ці была яна своечасовая? Тут вельмі цікавае пытанне, таму што ў 2023 годзе гэтыя лічбы ўжо даступныя на афіцыйных крыніцах ўрада ЗША. Дапамога дасягнула 117 мільярдаў амерыканскіх даляраў. Кошты на 2024 год пакуль невядомы, яны яшчэ падлічваюцца, і там, вось, як вы казалі, лічба хутка дасягне 90 мільярдаў, а можа нават гэта превысіць. Канешне, калі мы паглядзім на афіцыйныя крыніцы і параўнаем з той дапамогай, якую аказвае амерыканскі ўрад іншым краінам свету, мы можам параўнаць з Молдовай, Грузіяй, Арменіяй, і нават з Беларусю. Канешне, на падтрымку краіны былі выдадзены вельмі вялікія кошты. Ну і, канешне, частка з іх пайшла таксама на падтрымку амерыканскай ваеннай інфраструктуры Еўропе. Мы ведаем, што значная частка амерыканскіх вайскоўцаў на пастаянным базіраванні знаходзіцца ў Еўропе. Урад Злучаных Штатаў падчас Байдена вельмі моцна крытыкаваўся за пэўныя затрымкі, але тут я лічу, што немагчыма вінаваціць Джо Байдена, таму што ён ўсё ж такі павінен быў прытрымлівацца пэўнага баланса. Ён
ён меў дасягаць пэўных пагадненняў, у тым ліку з прадстаўнікамі і дэмакратычнай партыі і рэспубліканскай, каб усё ж такі гэтыя кошты былі выдадзены і получылі і атрымалі пэўныя подпісы з боку амерыканскіх заканадаўцаў. Вось мы памятаем, як больш за год таму веліся вельмі вялікія дэбаты наконт вось гэтай сделкі паміж амерыканскімі рэспубліканцамі і дэмакратамі наконт дапамогі ўкраіну. І калі мы вельмі так спрасцім гэтую сітуацыю, там вёўся торг паміж зменамі ў міграцыйным заканадаўстве і пэўнымі дзеяннямі наконт мігрантаў, чаго патрабавалі рэспубліканцы, у абмен на дастатковую дапамогу ўкраіне. Таму ж усё ж такі было вельмі шмат перашкодаў з боку Кангрэса ЗША, і ўсё ж такі амерыканцы славяцца сваёй вельмі доўгай бюракратыяй. Таму вінаваціць Джо Байдена ў пэўнай нерашучасці, я лічу, што не вельмі аб'ектыўна. Таксама Джо Байден сказаў, праца яшчэ не завершана і мы не можам яе кінуць. У сувязі з падтрымкай Украіны гаворка. У сувязі з тым, што прыходзіць на змену Байдену Трамп, як гэтая праца можа быць працягнутая, калі Трамп выказваецца за хутчэйшае ўсталяванне міру і за магчымыя перамовы? Ну, все ж таки, пробачте, я знову нагадаю певний бюрократичний процес. Ось ті кошти, які були підписані апошні некілька місяців, вони ось тільки починають видаткуватися на допомогу Україні, і там перші гэта сродки, гэта військове обсталювання приходять до України. І гэта мусить протягнутися навіть там перші некілька тижнів, мабуть, і місяців керування Дональда Трампа. І, звісно, ми не можемо чекати припинення допомоги Україні. Звісно, в медійній просторі ми можемо чути про певні плани Дональда Трампа неяк примусить Україну до діалогу і неяк сократить вось гэтую дапамогу. Але ж усё ж таки нам патрэбна разумець гэта таким чынам, што гэтыя сродкі могуць паменшыцца. Але ж усё ж таки увогуле гэтая дапамога не прыпыніцца. І таксама я магу адаслаць нашых гледачоў да афіцыйных сродкаў ЗША і паглядзець, сколькі на дапамогу Украіне і украінскому ўраду выдаткавалі амерыканскія падаткаплатнікі нават падчас першага кіравання Дональда Трампа ў Белым доме, і цифры там, і лічбы там даволі вялікія, таму я б не чакаў там поўнага прыпынення. І гэта разумее таксама і Джо Байден, які сыходзіць з Белага дома. Джо Байден кажа, Амерыка ізноў стала лідарам у свеце. Адразу пасля выступу Дональд Трамп ацаніў выказванні Джо Байдена наступным чынам. Ён сказаў, што гэта былі 4 жахлівыя гады. Абсалютна розныя меркаванні, ці гэта толькі палітычнае выказванне, ці ёсць падстава да гэтага? Вельмі цікавае пытанне. І нам тут патрэбна глядзець аб'ектыўна на эканамічны стан Злучаных Штатаў, таму што менавіта Джо Байдену пашчасціла, прабачце за такое слово, сутыкнуцца з наступствамі эпідэміі COVID-19, коронавірусу. І гэтая эпідэмія, яна вельмі такі моцны удар нанесла амерыканскай эканоміцы.
Таму, канешне, і ўнутранай эканамічнай палітыкі ўсё было вельмі складана. Таксама мы памятаем, як Злучаныя Штаты выходзілі з Афганістана ў 2020-2021 годзе. Гэта таксама вельмі моцна крытыкуецца прыхільнікамі Дональда Трампа. Канешне, як у всякага палітыка, у Джо Байдена былі вялікія дасягненні і таксама тыя моманты, якія яму, можам аб'ектыўна казаць, крышачку не ўдаліся. Но гэта нармальна. Джо Байден прафесійны палітык з вельмі вялікім досведам, і, канешне, ён намагаўся зрабіць усё, што магчымае, каб усё ж такі падтрымаць амерыканскае грамадства і неяк падвысіць усё ж такі стаўкі ў знешняй палітыцы і ролю амерыканскага ўраду на міравой арэне. І хіба маё апошняе пытанне наконт стасункаў ЗША і Кітаю. Калі Байден кажа, што ЗША застаецца самай моцнай эканомікай у свеце і Кітаю не ўдалося абысці Злучаныя Штаты, то як будуць, на вашу думку, далей развівацца стасункі? Вось гэта вельмі цікавае пытанне, таму што мы ўбачылі першую вельмі вялікую канфронтацыю Злучаных Штатаў з Кітаем менавіта падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа ў Белым доме. Таксама мы бачылі заканадаўчы акт сенатара Маккейна, які, на жаль, ужо памёр, які накладваў вельмі вялікія абмежаванні наконт супрацы тэхналагічнай з Кітаем. І увогуле Дональд Трамп адзначыўся вельмі такімі моцнымі антыкітайскімі заяўленнямі і такім пэўным пагаршэннем стасункаў. Але ж пры ўсім гэтым Джо Байден нібыта працягнуў вось гэтую палітыку, мабыць, у нейкім такім больш мяккім стане, але ж ён так дастаткова эфектыўна працягваў вось гэты курс, які пачаў Дональд Трамп. І значных зменаў падчас кадэнцыі Джо Байдена ў стасунках з Кітаем мы не ўбачылі. І ўсё ж такі вось гэта тэхналагічная канфронтацыя і тыя планы перамясціць амерыканскія тэхналагічныя кампаніі назад на тэрыторыю Злучаных Штатаў, гэта ўсё працягвалася за апошнія 4 гады і вельмі падтрымлівалася Белым домом. Ці можам мы чакаць зноў такога вельмі агрэсіўнага пагаршэння амерыкана-кітайскіх стасункаў? Я мяркую, што так. Таму што мы увогуле бачым вельмі такія крышачку жартоўныя, але ж вельмі сур'ёзныя такія заяўленні наконт іншых тэрыторый, Панамы, Грэнландыі. І мы бачым, як вось гэты градус заяваў і менавіта амбіцый новай адміністрацыі, ён са старта вельмі вялікі. Таму я таксама бы чакаў пэўных сур'ёзных зменаў у стасунках ЗША і Кітаю, і я мяркую, што Кітай будзе вельмі незадаволены нават самымі першымі дзеяннямі Дональда Трампа ў Белым доме. У медыйнай прасторы мы таксама бачым нейкія чуткі пра вялікі пакет, заканадаўчы пакет, які Дональд Трамп плануе падпісаць у самы першы дзень. Канешне, гэта ўсё чуткі, мы не можам там ссылацца на нейкія аб'ектыўныя дакументы, але ж гэта увогуле з аналітычнай боку выглядае вельмі праўдыва, і таксама там могуць быць тыя рэчы, якія стасуюцца і Украіны, і таксама Кітаю. Дзякую за гэтую размову. Антон Пянькоўскі, амерыканіст, быў нашым гостам. І напрыканцы прапаную спадарству агляд самых цікавых відэаматэрыялаў з сацыяльных сетак Белсату і нашых YouTube-каналаў. Польскі пракурор запатрабаваў для абвінавачанага ў згвалтаванні і забойстве беларускі Лізы Дор'яна С.
Пажыццёвага зняволення. У Польшчы гэта максімальная мера пакарання. Калі б справа разглядалася ў Беларусі, то Дор'іну пагражала б смяротнае пакаранне. Нашыя калегі з YouTube-каналу Белсат Лайв правялі апытанне, як беларусы ставяцца да смяротнага пакарання як юрыдычнай практыкі. Большасць падпісчыкаў YouTube-каналу Белсат Лайв супраць смяротнага пакарання як юрыдычнай меры, бо лічаць, што памылка можа зрабіцца непапраўнай. Удвая меней асобаў прагаласавала за, але у выключных выпадках, калі няма шансаў на выпраўленне. Падобная колькасць галасоў падзялілася паміж адказамі супраць, бо гэта забойства рукамі дзяржавы, і за, бо маем прыклад ЗША. У каментарах пад апытаннем меркаванні беларусаў таксама падзяліліся на за і супраць. У Віцебску знайшлі целы 2 міліцыянтаў з агнястрэльнымі раненнямі. Гэта і іншыя навіны вы можаце пабачыць на нашым канале з кароткімі відэа пра Беларусь Белсат Шортс. У Віцебску знайшлі целы 2 міліцыянтаў з агнястрэльнымі раненнямі. Следчы камітэт заявіў, што яны загінулі праз неасцярожнае абыходжанне са зброяй. Паводле МОЗ сілавікі загінулі пры выкананні службовых абавязкаў. Абодва былі ўчастковыя інспектары. Праваабаронцы Віцебскай вясны сцвярджаюць, што міліцыянт выпадкова стрэліў у свайго калегу падчас чысткі зброі, а пазней застрэліўся сам. Маладзёнам было каля 20 гадоў. Следчы камітэт распачаў праверку па факце гібелі міліцыянтаў. Справа знаходзіцца пад асабістым кантролем міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова. Подписывайтеся на YouTube-канал Белсат Шортс. Тут вы знойдзеце самыя важныя і цікавыя кароткія відэа пра Беларусь. Штогод сотні людзей кіруюцца ў метро без портак. Навошта? Нашыя калегі зрабілі вясёлае відэа з тлумачэннем гэткай з'явы. Цалкам відэа можна пабачыць у інстаграме Белсату. Мядзведзі выйшлі на вуліцы Румыніі. Абышлося без ахвяраў і атрымалася нават весела. Відэа з месца падзеяў таксама можна знайсці і на нашай старонцы ў Інстаграм. Запрашаю паглядзець разам. Кажуць, што гэты танец ёсць абрадам у ноч на Новы год, каб выгнаць д'ябла з дамоў і забяспечыць лепшы Новы год. І на гэтым у нас усё. Больш інфармацыі шукайце ў нашым Ютубе, Інстаграме ды іншых сацыяльных сетках. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу добрага вечара.